Вечар усім. У мяне сёння такі малявальны настрой, і, здаецца, я ўжо ўсіх перамалявала, усіх сваіх сяброў, а некаторых нават па некалькі разоў. Трымаюся, трымаюся. Ой, здаецца, прыйшлі. Прывітанне. Растлумачце, калі ласка, чаму Цёма бусліка на сабе цягне. А, у вас такая гульня. Нішто сабе гульня, пацягай на сабе гэтага бусліка. Цёма кажа, што я важу, як вялікая птушка. Ой, так і ёсць. Сябры мои, я пачынаю хвалявацца, што у вас здарылася? Ой, я, Палінка, паляцеў. Віншую, буслік, ты стаў дарослым і паляцеў як сапраўдны дарослы бусел. Буслік, буслік, не блыдыняй Палінку, ты не паляцеў, а ледзь не паляцеў. Ну так. Так, буслік, а ты трэніраваўся, стараўся? Нічога я не стараўся, выйшаў пагуляць, а моцны вецер як падзьмуў. І як закружыць мяне. У, добра, што Цёма быў побач і паспеў ухапіць мяне за хвосцік. Ой, буслічак, а калі б Цёмы побач не было? О, я яму крычу, крыламі машы, ты ж птушка. А я разгубіўся і нават забыўся, што я птушка і магу трошкі праляцець. І пачаў круціцца на ветры. Ой, буслік, ты б толькі сябе бачыў, ты быў падобны на асенні лісточак, які вецер ганяе. Ой-ой-ой, хопіць мяне пужаць. Всё, трэба прыдумаць нешта такое, каб гэта зноў не паўтарылася. Ну што тут думаць? Буслік птушка, хай і вучыцца лятаць. Я гатовы. Буслік, трэба стаць на што-небудзь высокае і скокнуць. Ага, толькі можна я пачну з чаго-небудзь не самага высокага? Буслічак, паспрабуй скокнуць са Ты стула. скачы і хутка-хутка машы крыламі, можа, атрымаецца паляцець, як сапраўдная Ой, птушка. У мяне ўсё кружыцца. Я вочы заплюшчу. Не-не, ні ў якім разе. Ты павінен бачыць, куды ляціш. Ага. Добра. Фух, зараз набяруся смеласці і палячу. Давай. Раз, Два, тры. Ой! Буслічак, ты моцна пабіўся? Трошкі. Ой, зноў крыламі забыўся махаць. Ага. А можа мне яшчэ паспрабаваць? Не-не-не, больш не трэба, паспрабуем другі спосаб. Трэба нашага бусліка трошкі ўцяжарыць. Яму неабходна з'есці больш кашы. Ой, а калі я аб'емся, я зусім не змагу хадзіць. Ну, зато ветер цябе не знясе. Я ў калабка магу ператварыцца і пакачуся, пакачуся. Ой. Не-не-не, гэта не падыдзе. Наш буслік не калабок і не павінен нікуды каціцца. Можа, я лятаць усё ж такі навучуся. Ага, а пакуль будзеш вучыцца, на вуліцу нават і не выйдзеш. І гэта не варыянт. Тады давайце да бусліка прымацуем што-небудзь цяжкае. Я ведаю, што нам спатрэбіцца. О, няня, Палінка, ты галава! Прымацуем да бусліка кеглі, можа, так вецер яго нікуды не знясе. Толькі так я ўсіх сяброў сваіх напужаю. Усе разбягуцца ад мяне, калі ўбачаць у такім выглядзе. Не турбуйся, я буду побач ісці і ўсім тлумачыць, што гэта дзеля таго, каб цябе вецер не знёс. Вельмі складана ў нас всё атрымліваецца. Тады і ты, Цёма, зрабі сабе больш цяжкі касцюм. Не, дзякую. А як я з горкі катацца буду? Ці на веласіпедзе? А я табе, буслік, магу прапанаваць яшчэ і даспехі рыцара. Толькі на хуткі гульні трэба адразу забыцца. Значыць, буду сядзець і чакаць, пакуль вецер сцішыцца. Ты станеш самым сумным буслікам у свеце. А дзецям трэба як мага больш на свежым паветры гуляць, бегаць, скакаць, усміхацца. А ў мяне яшчэ адна ідэя. Не-не, Палінка, расказвай хутчэй, што рабіць трэба. Буслік, калі на вуліцы будзе вецер, ты з дому выходзь толькі з сябрам. З Цёмам, напрыклад. О, каб я своечасова бусліка дадому цягнуў. Не, Цёмачка, твая задача моцна трымаць бусліка за крылца. О, давайце паспрабуем, як гэта зрабіць. Давай. А я возьму нашага маленькага сябра за другое крылца. Які вясёлы красот атрымліваецца. Таму што мы добрая кампанія сяброў. І зараз нават самы моцны вецер нікуды не панясе нашага маленечкага бусліка. Дзякуй вам, сябры. Але я ўсё роўна кожны дзень буду трэніравацца лятаць, спортам буду займацца, трошкі больш кашы есці, каб больш ніякага ветру не баяцца. І мы не сумняваемся. А зараз давайте глядзець мультфільм. Давайте. А цяпер час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Буслік, я цябе за крыльца павяду умывацца. Дзякуй табе, Цёмачка, ты мой самы лепшы сябар. Цудоўных вам сноў, мае маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.